Што калі бы штучны інтэлект мог не проста адказваць на пытанні ў чаце, а самастойна планаваць і выконваць вельмі складаныя задачы крок за крокам? Вось гэта сапраўдзе ўражае, што калі б аднаго тэкстовага запыту было дастаткова, каб сістэма сама прааналізавала праблему, напісала код, пратэставала яго і, што самае галоўнае, выправіла ўласныя памылкі. Менавіта пра гэта мы сёння і пагаворым. Вітаем на DataZen AI падкаст, які ствараецца супольнасцю DataZen Community. Сёння у нас такі глыбокі разбор тэмы, якая фундаментальна змяняе ўвесь падход да распрацоўкі. Так, мы зазірнем унутр экасістэмы Cloud, пагаворым пра агентам, інструменты і вось гэту разумную аркестроўку. Мета нашага аналіза дапамагчы ўсім, хто нас слухае, зразумець, як будаваць больш разумныя сістэмы з выкарыстаннем агентаў. І мы будзем абапірацца выключна на рэальны інжынерны вопыт, а не на некую сухую тэорію. Бо, ведаеш, переход ад традыцыйных чат-ботаў да агентных сістэм – это ж не проста нейкае колькаснае паляпшэнне мадэлей. Абсалютна. Это якасны зрух у самой архітэктуры. Калі звычайная вялікая моўная мадэль працуе як такая прасунутая функцыя аўтадапоўнення, то агентная сістэма ўжо мае канкрэтную мэту. Так, яна здольная ацэньваць зменлівае асяроддзе і прымаць рашэнні ў рэальным часе. Кароче кажучы, гэта переход ад статычнага інструмента да дынамічнага працэсу. І каб лепш зразумець гэты зрух, у нашых матэрыялах ёсць выдатная аналогія. О, я якраз хацела пра яе расказаць. Добра, давайте раскладзем это па палічках. Сама па сабе вялікая моўная мадэль з усімі яе мільярдамі параметраў – это як такі вельмі разумны чалавек 20 000 гадоў таму. Які стаіць пасярод саваны, так? Дакладна. Стаіць такі ў саване і трымае ў руках толькі дзіду. У яго ёсць магутны інтэлект, здольнасць да разважанняў, але ж без інфраструктуры яго магчымасці моцна абмежаваныя. Каб пабудаваць цывілізацыю, аднаго інтэлекту мала. Патрэбныя прылады працы, памяць, здольнасць дасягаць меты. І менавіта гэта робіць экасістэма Cloud. Яна дадае да інтэлекту інструменты і працоўныя працэсы. Так, будуе інфраструктуру вакол сырога інтэлекту. І калі мы паглядзім на гэта з тэхнічнага боку, то ўбачым выразную трохузроўневую структуру. Першы ўзровень – гэта самі працоўныя працэсы, або workflows. Гэта такія декларатыўныя рэцэпты. Яны напісаны звычайнай мовай і апісваюць крок за крокам, што трэба зрабіць, якія ёсць правілы і абмежаванні. Ага, другі ўзровень – гэта сам агент. У нашым выпадку гэта Cloud. Ён чытае гэты працэс, думае і прыймае рашэнне. Выступае ў ролі такога цэнтральнага працэсара. Ну, а трэці ўровень, самы важны для ўзаемадзеяння з рэальным светам – гэта інструменты, або tools. Гэта магчымасць чытаць файлы, шукаць нешта в інтэрнэце ці выкарыстоўваць пратакол MCP. Вось пра MCP мы яшчэ абавязкова пагаворым пазней. Але інструменты – гэта тое, што дае мадэлі магчымасць уплываць на знешні свет. Яна больш не зачыненая ў вакууме сваіх даных. Але тут вызнікае лагічнае пытанне, як гэта працуе пад капотам. Мадэль жа не можа літаральна націскаць кнопкі. Яна ўсё ж проста генеруе тэкст. Так, і тэхнічна гэта рэалізуецца праз генерацыю структураваных даных. Звычайна гэта фармат JSON. Сістэма проста перадае агенту апісанне таго, якія інструменты даступныя. Напрыклад, функцыю пошуку з неабходнымі аргументамі. І калі агент вырашае, што яму трэба нешта знайсці, ён генеруе JSON-аб'ект з назвай гэтага інструмента. А праграмная абалонка перахоплівае гэты JSON, выконвае рэальны запыт, атрымлівае вынік і вяртае яго агенту. І вось тут пачынаецца самае цікавае – базавы цыкл агента, так званы agentic loop. Гэта ўжо зусім не фармат пытання-адказ. Гэта бесперапынны працэс. Цыкл складаецца з 3 крокаў – назіранне, разважанне і дзеянне. Спачатку назіранне – гэта калі ён чытае кантэкст. Потым разважанне плануе наступны крок. І дзеянне выклікае інструмент, і так па круге. Але пачакай, як ён разумее, што пара спыніцца? О, гэта вельмі важны момент. Што перашкаджае яму сысці ў бесканечны цыкл і спаліць увесь бюджэт. Для гэтага існуе дакладна вызначаная кропка завяршэння, параметр stop reason. Ага, то бок кожны раз API вяртае прычыну спынення генерацыі. Калі гэта выклік інструмента, цыкл ідзе далей. Але калі гэта фінальны адказ, ён сігналізуе аб паспяховым завяршэнні. Дакладна. Плюс заўсёды ставяцца жорсткія ліміты на колькасць ітерацый. Ну, скажам, 15 крокаў. Калі не паспеў, сістэма прымусова перарывае працэс.
Добре, з адным агентам разабраліся. Але што рабіць са складанымі працэсамі? Тут у гульню уступае аркестроўка. Гэта кіраванне мноствам агентаў і крокаў. І это ўздымае важнае пытанне. Ці не занадта мы все ускладняем? Чаму проста не напісаць адзін вялікі падрабязны прампт і не даручыць усё аднаму агенту? Кантэкстныя вокны цяпер вялізныя. Вось, гэта тое, што я сама часта чую ад распрацоўшчыкаў. Здаецца ж, загрузі ўсе інструкцыі, дай усе інструменты і няхай працуе. Але ў нашых матэрыялах выразна паказана, што гэта шлях у нікуда. Абсалютна. Адзін вялікі агент вельмі хутка забрудняе свой кантэкст. Чым больше задач і інструкцый, тым горш працуе механізм увагі мадэлі. Яна проста пачынае блутацца. І калі яна робіць памылку ў лагічных разважаннях, гэтая памылка запісваецца ў гісторыю. Узнікае эфект незваротных выдаткаў. Замест таго, каб пачаць з чыстага ліста, мадэль спрабуе выправіць свой жа заблытаны код. Снежніком з памылак. Таму мы і выкарыстоўваем аркестроўку. Ёсць некалькі выдатных патэрнаў. Напрыклад, дэлегаванне, якое часта называюць hub and spoke. Гэта калі ёсць адзін галоўны агент-каардынатар, які сам нічога не робіць, а толькі раздае задачы вузкім спецыялістам, так? Менавіта. Адзін піша код для інтэрфейсу, другі працуе з базай даных. І кожны з іх мае абсалютна чысты, ізалёваны кантэкст. Гэта ключ да стабільнасці. Яшчэ адзін класны патэрн – гэта цыклы верыфікацыі. Калі адзін агент стварае код, а іншы, у якога цалком чысты кантэкст і няма ўласнай прадуўзятасці, правярае яго на памылкі. Гэты ацэншчык бачыць толькі фінальны код і патрабаванні. Ён праводзіць халодны, аб'ектыўны аўдыт. Знаходзіць памылку, вяртае крытыку генератару. Якасць выніку ўзрастае проста ў разы. О! І там жа яшчэ быў такі цікавы падход, як стахастычны кансэнсус. Гэта калі мы ствараем некалькі агентаў з аднаковым заданнем. Так, напрыклад, 10 незалежных сесій з крыху павышанай тэмпературай для выпадковасці. Кожны агент ідзе сваім унікальным шляхам. А потым мы выбіраем найлепшую ідэю статыстычнай большасцю. Здаецца, што гэта марнаванне рэсурсаў, але калі задача вельмі складаная, адзін агент можа лёгка зайсці ў тупік, а так мы моцна зніжаем верагоднасць крытычнай памылкі. Добра, давайте перайдзем ад тэоріі да практыкі. У нас ёсць выдатныя рэальныя сцэнарыі выкарыстання. І вось тут пачынаецца самае цікавае. У матэрыялах быў прыклад з аўтаматызацыі даследаванняў і рассылак. Уявіце, агент самастойна плануе стварэнне інфармацыйнага бюлетэня. Ён спачатку взаемадзейнічае з чалавекам, каб вызначыць стыль, потым сам робіць пошук в інтэрнэце, апрацоўвае дзесяткі артыкулаў, структуруе ўсё в HTML. Але ж галоўная фішка там у тым, што ён не адпраўляе ліст сам. Ён робіць праграмны прыпынак і запытвае адабрэнне ў чалавека. Это такі ідэальны баланс паміж аўтаномнасцю і кантролем. Так human-in-the-loop архітэктура. Але шчыра кажучы, меня больш за ўсё ўразіў прыклад з рэфактарынгам Legacy кода. 50 000 радкоў старога кода. 50 000? Ого. Звычайна, калі даць мадэлі столькі кода, яна все паламае, згубіць бізнес-логіку і створыць нешта вельмі прыгожае, але зусім непрацоўнае. Ось. Але распрацоўшчык змог перапісаць усё гэта за 3 тыдні замест некалькіх месяцаў. І галоўны сакрэт быў не ў тым, каб даць Cloud свабоду, а ў стварэнні так званых тэстаў характарыстыкі. Тесты характеристики – это каб зафіксаваць існуючыя паводзіны сістэмы перад любымі зменамі, так? Дакладна. Яны фіксуюць, што ідзе на ўход і што дакладна павінна быць на выхадзе, нават калі там ёсць гістарычныя багі. І толькі пасля гэтага агенту давалі невялікія інкрэментальныя задачы. То бок, змяніў нешта, адразу запусціўся тэст, упаў тэст, агенту імгненна ляціць лог памылкі. Супербяспечны падход. Яшчэ адзін класны сцэнарый – гэта сістэма Code Review з выкарыстаннем MCP, пра які мы згадвалі раней – Model Context Protocol. Гэта калі распрацоўшчык стварае pull-request у GitHub і аўтаматычна запускаецца трыгер. Cloud праз MCP атрымлівае прамы доступ да змен у кодзе. Ён аналізуе іх на бяспеку, на адпаведнасць стандартам і пакідае структураваныя каментарыі для чалавека, які прымае канчатковае рашэнне. Эканоміць проста гадзіны руціннай працы. Але за ўсе гэтыя магутныя інструменты даводзіцца плаціць. І я маю на ўвазе не толькі фінансавы кошт, хоць ён і немалы, але і зніжэнне якасці пры перагрузцы памяці.
Так. Так, аксне окно може зміщати до 200 тисяч токенів. Це як ціла книга. Але є проблема страти у середині. Коли інформації занадто шмат, модель починає деградувати. Калі звязаць гэта з больш шырокай карцінай, кіраванне сесіямі і памяццю становіцца проста крытычным навыкам. Мы не можам проста закідваць агента всёй дакументацыяй за пар. Вось для гэтага і выкарыстоўваецца файл CloudND. Это пастаянная памяць праекта ў фармаце Markdown. Там захавоўваюцца асноўныя архітэктурныя правілы, якія мадэль цудоўна разумее. Але гэта толькі статычныя правілы. А што рабіць з гісторыяй размовы? Для гэтага ёсць спецыяльныя каманды-выратавальнікі. Напрыклад, каманда «Clear» для поўнага ачышчэння гісторыі. Калі трэба пачысціць з чыстага ліста. Але яшчэ больш цікавая каманда – это кампакт. Яна сціскае размову, каб эканоміць токены. Так, бо мы ж не хочам губляць каштоўны кантэкст. Сістэма выклікае субагента, які чытае апошнія паведамленні і генеруе кароткае рэзюмэ на 500 токенаў. І гэта становіцца новым стартавым кантэкстам. Проста геніальна. Але давайте перайдзем да яшчэ адной вельмі важнай тэмы бяспекі. Як утрымаць агента ад небяспечных дзеянняў? Напрыклад, каб ён выпадкова не выдаліў базу даных. Першае, што прыходзіць у галову, напісаць вялікімі літарамі у промпце «Ніколі не рабі гэтага». Але ж мадэль імавернасная. Яна можа проста праігнараваць нават самыя строгія забароны ў тэксце. Дакладна, інструкцыі ў промптах – гэта толькі рэкамендацыі. Таму бяспека павінна рэалізоўвацца праз хукі, напрыклад, хук Prital Use. Гэта ўжо дэтэрмінованы падход, так? Ён гарантована блакуе небяспечныя каманды на ўзроўні кода яшчэ да іх выканання. Менавіта. Калі хук знаходзіць нешта тыпу drop database, ён проста перарывае працэс і вяртае памылку. Мадэль фізічна не здольная абайсці гэты бар'ер. А як наконт ін'екцыі прамптаў са знешняга кода? Зламыснікі ж могуць схаваць шкоднасныя інструкцыі ў файлы. Для гэтага і выкарыстоўваецца пясочніца або сэндбокс, так? Так, Cloud-код выконвае ўсе баш-каманды ў ізалёваным асяроддзі. Нават калі мадэль паспрабуе выканаць шкоднасны код, яна не зможа выйсці за межы пясочніцы. Ну што, давайце падводзіць вынікі. Такім чынам, што ўсё гэта значыць для нас? Агенты і аркестровка цалком змяняюць падыход да распрацоўкі праграмнага забеспечання. Гэта ўжо не проста напісанне лінейнага кода. Это стваранне сістэм, якія здольныя самастойна разважаць, і яны патрабуюць дакладных межаў і ўважлівага кіравання памяццю. Распрацоўшчык становіцца кіраўніком лічбавых працэсаў. Дзякуй усім вялікі за праслухоўванне гэтага глыбокага аналізу. Калі вы хочаце паглыбіцца ў тэму, пераходзьце па ссылцы datazen.to подкаст A22, каб прачытаць поўны артыкул. І не забудзьцеся пакінуць рэакцыю з сэрцайкам пад тэкстам і аформіць падпіску на Datazen AI падкаст. Будзем вельмі ўдзячныя. А напрыканцы я хочу пакінуць вас з аднім правакацыйным пытаннем для раздуму. Давай, вельмі цікава. Калі агентныя сістэмы становяцца здольнымі самастойна пісаць уласныя інструменты, выпраўляць свае памылкі і нават кантраляваць іншых агентаў, у які момент наша штодзённая роля зменіцца ад стваральнікаў рашэнняў да выключна кіраўнікоў лічбовымі супрацоўнікамі. Ого, гэта сапраўды прымушае задумацца. Дзе тая мяжа, за якой архітэктура пачне праектаваць саму сябе? На гэтай ноце мы і скончым. Усім дзякуй. Да сустрэчы!